Ці ведаеце вы рэйтынг падтрымкі Лукашэнкі? Не ведаеце? І я не ведаю. Рэйтынг падтрымкі Лукашэнкі не публікуецца ўжо шмат гадоў. Сацыолагам папросту забаронена гэта рабіць. У гэтым сэнсе ў Беларусі ёсць толькі адзін сацыолаг і толькі адзін раз на 5 гадоў. Гэта старшыня цэнтральнай выбарчай камісіі Лідзія Ярмошына, якая на так званых прэзідэнцкіх выбарах раз на 5 гадоў абнародавае пэўную лічбу, і лічба гэта ніколі не менш, чым 75% падтрымкі. А вось дадзеныя па каранавірусу публікуюцца амаль кожны дзень. Але вось ужо больш як 20 дзён колькасць новых выпадкаў інфікавання замерзла на лічбе 900 плюс-мінус, а колькасць смерцяў не больш як 7 на дзень. Журналіст Александр Арсёнаў зрабіў аналіз і даказаў, што такога проста не можа быць. Раю вам зайсці на сайт свабода.орг, прачытаць ягоны блог, ён пачынаецца словамі «Статыстыкі завісла», а таксама падпісацца на YouTube-канал «Свабода Прэміум». Вось цуды пачаліся з самага пачатку. У краінах, дзе не было уведзена адразу жорсткіх мераў, колькасць лічбаў інфікаваных у першыя дні павялічвалася удвая кожныя 3 дні. То бок 3 дні ў 2 разы больш, потым праз 3 дні яшчэ ў 2 разы больш, фактычна гэта геаметрычная прагрэсія. У Беларусі, як вы ведаеце, было зусім не так. І самае галоўнае, зафіксаваных смерцяў у Беларусі мала ў параўнанні з іншымі краінамі. Ну, вы все ведаеце, што ў Швецыі, як і ў Беларусі, не вводзіўся карантын. Ну і вось вынік. На 17 траўня колькасць выпадкаў інфікаваных у Беларусі і ў Швецыі практычна зраўнялася. 29 650 і 29 677 адпаведна. Розніца ў 27 чалавек. У Беларусі на той момант было 160 смерцяў, а ў Швецыі ведаеце колькі? 3674. Розніца ў 22 разы. Ну, што тут можна сказаць? Нягледзячы на Чарнобыль, здароўе ў беларусаў у 22 разы лепшае, чым у шведаў. Альбо медыцына ў шведаў у 22 разы горшая, чым у Беларусі. Альбо не лепшае ў беларусаў ні здароўе, ні медыцына, а людзям проста хлусяць пра колькасць смерцяў. Так, як хлусяць на так званых выбарах. Толькі на выбарах робяць гэта адзін раз на 5 гадоў, а тут кожны дзень.